Вы глядзіце і слухаеце канал «Свабода Прэміум». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. На якім этапе знаходзіцца беларуская рэвалюцыя? Ці можа народ перамагчы ўзброеную меншасць? Што павінна здарыцца, каб рэжым сышоў? Ці дастаткова толькі эканамічных праблемаў, якія цяпер шмат хто прарочыць? Пра ўсё гэта мы пагаворым з дырэктарам Інстытуту «Палітычная сфера», доктарам палітычных навук Андреем Казакевичем. Добрый день, Андрей. Добрый день. Ну вот, 2 месяца назад мы с вами уже говорили на тему сучасной ситуации в Беларуси. Вы тогда казали, что у режима мало подставов для того, как утрыматься. Прошло 2 месяцы, мы бачим, что заводы працуют, гроши на АМАП есть, Лукашенко раздае ўзнагароды верным офицерам, падтрымка России так само гарантаваная. А што змянілася за гэтыя 2 месяцы, на вашу думку? Ну, мне придется казалось, что мало, я не бачу на подставе чаго эта система может існаваць у среднетэрміновай перспектыве, так? То есть не то, что змены адбудуцца адразу, яны могуць заняць пэўны час. І яшчэ, напэўна, удакладню, што маецца на ўвазе без зменаў, да? Што, скажем, змены там могуць прыйсці не ад грамадства, могуць прыйсці ад самой улады. Такіх прыкладаў мы таксама з гісторыі багата ведаем. Што змянілася? Ну, прайшло 2 месяцы. Мы назіраем спад пратэснай актыўнасці, публічнай пратэснай актыўнасці. І ў выніку таго, што надвор'е змянілася зараз, надзвычай неспрыяльнае для пратэстаў, як паказвае гісторыя Беларусі і гісторыя іншых краін. Акрамя гэтага, натуральныя рэпрэсіі, якія моцна ціснуць нам шмат каго з Беларусі. Але пры гэтым пратэсны патэстал зал все равно остаецца вельмі высокім. Мы не можем казаць про то, что проблемы вырашены. Застаецца праблема з легітымнасцю і з даверам да ўлады. Імідж праваахоўных органаў на мінімуме за, напэўна, всю гісторыю незалежнай Беларусі. Як вы уже правильно адзначылі, эканамічная сітуацыя не самая лепшая, і гэта таксама стварае дадатковае напружанне внутри системы. Но мы даже нават не можем сказать, что внутри системы все неяк задоволены. Так, то есть там не назирается значное увеличение заработков для бюджетников, не назирается неких таких вот відавочных перавагаў для тых, хто может быть не на першым краі, хто бароўся так, да, супраць пратэстантаў, але другі эшелон, да, звычайныя людзі з дзяржаўных структур, все-таки праца становіцца больш такая, некамфортная, прынамсі, так, тому што трэба мець справу з большасцю людзей, якія прынамсі, значна горш сталі ставіцца да ўлады, чым было то раней. Таму праблему хапае. Я да гэтага, я таксама, в прынцыпе, прытрымлюся той жа думкі, што нейкай сярэднетэрміновай перспектыве нас так ці інакш будуць чакаць змены. Магчыма, это будзе крыху больш, чым я думаў спачатку. Але тым не менш, я, напэўна, все-таки гэтай позиции пакуль што буду прытрымлівацца. Я асабіста настроены скептычна. Мне здаецца, што ўзброеная меншасць можа бясконца доўга займацца задушэннем народных пратэстаў, а нязгодных у працоўныя лагеры. І задушэнне это можа адбывацца за грошы народа. Народ душыць за яго ж грошы. Калі паглядзець на гісторыю таталітарных рэжымаў, як у Паўночнай Кареі, ці на Кубе, якая 50 гадоў існавала, заробкі па $5 у месяц. Але разам з тым ёсць адчуванне, што Беларусь не Куба і не Карея. Як бы вы аналітычна паспрабавалі
патлумачыць, сфармуляваць, за што зачапіцца аптымісту ў беларускай сітуацыі? Ну, я, па-першае, сказаў бы пра Кубу і Паўночную Карею. Трэба сказаць, што там все-таки большасць гэтай сістэмы падтрымлівае. Там няма такога, што кіраўніцтва цалкам згубіла легітымнасць. Ну, якімі чынам гэта дасягаецца, ну, там, скажем, ці за кошт усталявання жалезнай заслоны, як Паўночнай Кареі, ці праз іншыя механізмы такого повышения легітимності, так, што ми бачимо на Кубі. Ну, але так ці інакш знайсці прыклады, калі сістэма, ну, як, то есть, скажем, людзі, якія, меншасць, да, якая не мае папулярнасці, утрымліваецца пры ўладзе, гэта, ну, вельмі невялікія выключэнні. Это, звычайна, военные рэжымы, большасць з якіх існавалі там по 50 год тому, да, там 70-е гады, там нешта мы можем згадаць пра 80-е, можа быць Бірма, апошні такі вот найбольш відавочны прыклад, ну, можа яшчэ некаторыя рэжымы ў Афрыцы. Таму, ну, на самой-то справе прыкладаў такіх не шмат, каб можна было ўтрымацца ва ўладзе дастаткова доўга. І, як вы правильно зазначили, Беларусь гэта не Паўночная Карея, гэта і не Куба, прынамсі таму, што краіна з'яўляецца значна больш адкрытай. Яна значна больш вымушана звяртаць увагу на тое, што кажуць за мяжой і на Захадзе, і ў Расіі, што не адмовілі, калі бы гэта не спрабавалі адмовіць беларускія ўлады. Таму, ну, як аптымізм. Аптымізм гэта такая, ну, катэгорыя неадназначная, да? Я не кажу пра аптымізм, я кажу пра тое, што гэта сістэма будзе мяняцца. І зноў жа падкрэслю, то есть мяняцца яна можа быць і зверху, то не абавязкова будзе перамога знізу. Але тое, што гэта будзе адбывацца, то есть што, скажем, вот яна будзе вымушана знайсці новыя апоры ў грамадстве, новыя сацыяльныя групы для сябе. Ну, гэта неабходна, каб ну, прынамсі, нейкім чынам працягнуць сваё існаванне. То есть чаму? Ну, таму што гэта вельмі дорага. Гэта можа быць банальна, але все адно гэта патрабуе вялікіх фінансавых укладанняў, калі ты не маеш легітымнасці. Плюс гэта зніжае магчымасць зарабляць новыя грошы, да? Гэта зніжае прадуктыўнасць працы, это зніжае матывацыю людзей працаваць на дзяржаўнай службе, на дзяржаўных прадпрыемствах. Гэта зніжае матывацыю бізнесу укладацца ў краіну. Это зніжае матывацыю замежнага бізнесу прыходзіць у Беларусь, а тут, напэўна, увогуле катастрофа у нас адбываецца ў дадзены час. Плюс гэта пастаяннае змяншэнне магчымасцю атрымліваць знешняе фінансаванне, тому што, ну, не так шмат хто з краінаў гатовы фінансаваць рэжымы з нестабільнай палітычнай сістэмай. На Захадзе, відавочна, зараз ужо фактычна няма магчымасці атрымліваць хоць нейкія праекты, нейкія крэдыты, як гэта было раней. Дарэчы, гэта ўпершыню, ну, там, калі браць там, з 2008, напрыклад, года, да, то есть, калі Беларусь пачала адкрывацца, адбываецца так, што, там, напрыклад, Еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця перастае праект рэалізоўваць у Беларусі. Такога не было, напрыклад, пасля 2010 года. Ну, але і на ўсходзе ўсё не так відавочна. Грошаў Расія дала, ну, реально мало. То есть, на пакрыццё некаторых бягучых толькі іх патрэбаў. Пры гэтым кошты на газ вышэй, чым хацела Беларусь, прынамсі, за што яна там змагалася апошнія гады, ну, беларускія ўлады. І таксама няма адчування, што значна павялічыцца вось гэты поток грошаў з Расіі. Таму, ну, трэба думаць, як вырашаць тыя эканамічныя, няхай, да, толькі назовем праблемы, якія стаяць перад гэтай уладай. А вырашэнне іх без вырашэння палітычнай крызісу, мне падаецца, ну, практычна немагчыма. Такім чынам, все ж, на вашу думку, эканоміка. Ну, гэта натуральна.
конечно, эканамічныя праблемы найбольш сур'ёзна закранаюць функцыянаванне дзяржавы. З асяроддзя Святланы Ціхановскай гучаць запэўніванні, што вернуцца вялікія маршы вясной. Я калі гэта чую, мяне ахоплівае жах, бо я памятаю, як іх разганялі восенню, апошнія тыя маршы, як абыходзіліся з людзьмі ў пастарунках сотні людзей. Калі б вас папрасілі даць параду тым, хто ў Беларусі настроены пратэсна, вяртаць вялікія маршы ці працягваць актыўнасць у дварах, тое, што адбываецца цяпер? Ну, ведаеце, даваць прагнозы публічныя. Ну, не прагнозы, я кажу, калі б вас папрасілі даць параду. Не, так я кажу парады, да, публічныя, гэта, асабліва што тычыцца масавых акцый, гэта дайце крыху на мяжы правового поля, да, сучаснага беларускага, таму парады я б не хацеў даваць. Тым больш, што, ну як парады, тут нават пытанне не ў тым, што гэта можа разглядацца як заклік да пратэсту, але той, што гэта все-таки значыць, што, ну, пэўная адказнасць, да, тым людзям, якія ты даеш парады, і што можа прывесці ў выніку там да рэпрэсіўных захадаў. Я лепш дам прагноз. Я все-таки думаю, што будзе актывізацыя пратэснай актыўнасці і на мясцовым рэгіянальным узроўні будуць, напэўна, спробы зрабіць вялікія маршы. Тут перспектыва непэўная, тому што все-таки разганялі іх фактычна толькі ў тым выпадку, калі людзей было недастаткова шмат. Вот як толькі колькасць людзей, крытычная маса пачала спадаць, тады вот, ну, міліцыя здолела так атакаваць людзей у многіх кропках і прадухіляць утварэнне вялікіх калон. Калі людзей было шмат, ну, такіх вот яны ўжо былі значна менш паспяховымі. І чаму я так думаю? Ну, напэўна, разважаючы проста па аналогіі, мы можам згадаць 96-й год, калі адбылася мобілізацыя, гэта, в прынцыпе, працягвалася прыкладна до 99-го года. Так, то есть, ну, вядома, што колькасць людзей была розная, в прынцыпе, напэўна, она была меншая, чым было ў 96-м годзе, але і ў 7-м, і ў 8-м збіраліся дастаткова вялікія групы людзей. Ну, тое самае можам згадаць пра 88-й 91 год, там были значно меньше репрессивные, конечно, дзеянні милиции, но але тем не меньше, да, это все равно было не так уж комфортно всем туда ходить, и працягвалася гэта некалькі год, то есть это не зникло просто так. Таму я все-таки думаю, что нешта будзе адбывацца. Тым больш, зноў жа, сітуацыя эканамічная, там, скажем, і палітычная, яна ніяк у нас пакуль не вырашаецца, не паляпшаецца. Хаця, ну, натуральна, што прадказваць гэта вельмі складана. Як ніхто не прадказваў таго, што гэта з'явіцца як феномен, да, як увогуле вот такая ўжо масштабная, да, эпахальная падзея ў беларускай гісторыі, гэта тыя пратэсты, якія мы мелі, якія ну, трывалі фактычна, ну, не менш за 3 месяцы, так, у такім шырокім маштабе, вельмі з такімі вялікімі акцыямі. Мы можам, в прынцыпе, назіраць змены і ў структуры камунікацыі на мясцовым узроўні, утварыліся новыя супольнасці, утварыліся новыя медыйныя каналы. Мы бачым, што, в прынцыпе, папулярнасць дзяржаўнай тэлевізіі знаходзіцца на вельмі нізкім узроўні, магчыма, на гістарычным мінімуме за весь перыяд кіравання Лукашенко. То есть, ну, ёсць шмат фактараў, якія все-таки падштурхоўваюць да таго, каб быў пратэст. Пытанне, натуральна, стаіць у тым,
ну, ці прывядзе гэты пратэст да нейкіх зменаў, тому што механізм такіх зменаў ён не зусім відавочны. А як на вашу думку, ці моцны удар атрымаў рэжым у Беларусі у сувязі са скасаваннем чэмпіянату свету па хакеі? Ну, удар, яго не назовеш моцным, потому что, конечно, ён аснову эканамічную, гэта найбольш важную, не закранае непасрэдна. Але гэта моцны псіхалагічны удар, моцны удар по іміджу. Я думаю, это цяжка для самого Лукашэнкі в пэўнай ступені перажываць, потому что для яго гэта была заўсёды іміджавая рэч, гэта па-першае, па-другое, гэта перамога альтэрнатыўных палітычных сілаў, якія вельмі доўга лабіравалі адмену чэмпіяната, значит, яны показалі сваю сілу, магчымасць мабілізавацца і ўплываць на тое, што адбываецца за межамі краіны. Таму гэта можа быць не моцны удар, але адчувальны. То есть гэта все-таки тое, што відавочна будзе заўважана, да, уладаю, і адназначна аслабляем яе унутраныя пазіцыі. Хаця, зноў жа скажу, што, напэўна, перабольшваць значэнне гэтай падзеі таксама не варта. Ну і на заканчэнне я папрашу вас зрабіць яшчэ адзін прагноз адносна эфектыўнасці вонкавага ціску на Беларусь. Не сакрэт, мы бачым, што цяпер ціск захаду аслабнуў у сувязі з разгортваннем сітуацыі з пандэміяй каранавірусу, трэцяя хваля, былі калядныя вакацыі, сітуацыя вакол выбараў у ЗША і інаўгурацыі новага прэзідэнта. Тым не менш, ці можна прагназаваць узмацненне ціску вонкавага на Беларусь з боку захаду і наколькі гэта будзе эфектыўным, на вашу думку? Тут зноў жа пытанне у тым, што мы называем узмацненнем ці аслабленнем. Врэшце рэшт, яшчэ да Новага года быў прыняты трэці пакет санкцый, то ў снежні, і это было не так даўно, прямо скажем, да, і пасля гэтага, в прынцыпе, рэпрэсіі пайшлі хутчэй на спад. Ну, конечно, пратэсная актыўнасць спала, але маштабы сталі і рэпрэсіі меншыя. У мінулым годзе былі прыняты рашэнні пра тое, што еўрапейскія структуры, кшталту еўрапейскі банк рэканструкцыі і развіцця, пра што я ўжо казаў, але таксама еўрапейскі інвестыцыйны банк, будуць зготваць праект у Беларусі. І гэта ўжо тое, што будзе мець свой эфект у гэтым годзе, тому што беларускія ўлады, яны разлічвалі, дэкларавалі, да, пра тое, што яны хацелі падтрымліваць праект, да, і пазыкі ад гэтых арганізацый. Таксама будуць спынены, напэўна, практычна ўсе праграмы тэхнічнай дапамогі для Беларусі. Там сумы меншыя, потому што, калі сукупна казаць пра еўрапейскі банк і еўрапейскі інвестыцыйны банк, гэта там даходзіла ў асобныя гады да мільярда на год пакета праектаў. Тут размова ідзе пра дзесяткі мільёнаў, але тым не менш гэта таксама для асобных сфераў ёсць праблемай. І гэта таксама тое, што беларускія ўлады будуць адчуваць. Некаторыя нават дзяржаўныя праграмы, яны там прадугледжвалі фінансаванне з гэтых грошаў, напрыклад, там звязаны з лагістыкай і некаторыя іншыя. Таму ціск ён ёсць, і, скажем, калі казаць пра ягоны эфект, то ён, магчыма, нават будзе узмацняцца. Да, ёсць яшчэ сусветны банк, да, і з ім таксама, хутчэй за ўсё, будуць спыненыя супрацоўніцтва. Нам надо сказаць, што ёсць такі фактор
які зараз, звісно, згладжені у виніку пандемії, але про які таксама не варта забываць, як, напрыклад, замежны турызм, у прыватнасці, калі казаць пра арганізаваны турызм, то ён за апошнія гады вырас там у разы з Літвы і Польшы і даваў там у 2019 годзе каля 250 мільёнаў. І натуральна, што вот такая сітуацыя палітычная кепская будзе сказвацца на тым, што людзей будуць прыязджаць значна менш. Пакуль што мы не можам прагназаваць, але это таксама дадатковыя праблемы. І таксама, можна сказаць, ціск такі, да, ён можа больш значны нават, чым ціск дыпламатычны. Таму, вот такого прямо дыпламатычнага ціску, яго ўзмацнення, напэўна, не варта чакаць, калі не будзе зноў новай эскалацыі рэпрэсіі, новай колькасці пазняволеных і гэтак далей. Але тыя захады, якія былі прынятыя у мінулым годзе, некаторыя з іх я пералічыў, але яшчэ можна задаць санкцыі, у тым ліку супраць беларускіх кампаній і фізічных асобаў. Усё гэта якраз такі эфект ад іх трэба чакаць у гэтым годзе. Таму, конечно, можа ўзнікнуць такая значная неабходнасць нават так, да, для дээскалацыі з боку улады сітуацыі унутрыпалітычнай і, магчыма, нацыянальнага дыялогу ў выніку таго, што трэба будзе проста шукаць нейкія вонкавыя рэсурсы, якіх цяжка будзе чакаць нават ад Расіі, не кажучы ўжо пра Захад, без стабілізацыі унутрыпалітычнай сітуацыі. Дзякуй, Андрей. На сувязі быў дырэктар Інстытуту палітычная сфера, доктар палітычных навук Андрей Казакевич. Вы глядзелі і слухалі канал «Свабода Прэміум». З вами быў Сергей Абламейка. Подписывайтесь на наш канал. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.